Прывітанне! Вы слухаеце падкаст «Лісты да мамы» ад культурна-асветніцкага парталу «Будзьма.орг». З вами Ганна Комар, і тут я распавядаю пра сваё жыццё ў Лондоне, а таксама дзялюся думкамі на розныя тэмы, ад радасцяў і цяжкасцяў эміграцыі да фемінізму, гвалту і адносінаў паміж дачкой і маці. Прывітанне, мамка. Напісала вітанне і доўга гляджу ў акно. Вялікае акно. Ад падлогі да столі. За акном цёмныя вострыя абрысы дрэваў на блакітна-залатым фоне. Разам са мною акно глядзіць сабака, Купер. Днём мы з ім бегалі па траве, гуляліся ў даганялкі, пасля ён бегаў па полі, а цяпер мы глядзім у акно. Купер – шчаслівы сабака, радасны. Я хачу быць Куперам. Шукаць у лесе фазанаў, абнюхваць барсучыныя норкі, назіраць за птушкамі з цёплага лежака і нікуды не спяшацца, не мець доўгага спіса справаў. Я вяду гэтыя спісы ў адмысловым нататніку для спісаў, дадаючы і выкрэсліваючы справы каляровымі ручкамі. Я думаю пра тое, што неба ніколі не будзе такога ж дакладнага колеру, і птушкі ніколі не будуць ляцець па ім такім самым арнаментам. Раней я ўвесь час хацела пісаць, а цяпер хачу глядзець на неба, дрэва і птушак. Цяпер яны дапамагаюць мне больш за пісьменніцтва. Але пісьмовы тэкст застаецца найбольш уцямным спосабам, якім я магу камунікаваць з людзьмі навокал. І з табой. Апошнія некалькі тыдняў я працавала над раздзелам сваёй дысертацыі, у якім тлумачыла, чаму сімптомы посттраўматычнага разладу, як наступствы хатняга гвалту, раскрыліся ў мяне значна пазней, калі іх стрыгерыў дзяржаўны гвалт, асабліва зняволенне, якім бы кароткім яно не было. Тлумачу сабе і будучым чытачкам. Нядаўна бачыла статыстыку, згодна з якой жанчыны звычайна чытаюць кнігі, напісаныя як мужчынамі, так і жанчынамі. А мужчыны збольшага чытаюць мужчын. Таму ілюзій датычна аўдыторыі сваёй дысертацыі альбо кнігі, якая, спадзяюся, з яе народзіцца, я не маю. Але не пра гэта. У тым раздзеле я цытую свайго сябра з Ірландыі і сяброўку з Паўднёвай Карэі. Сябар неяк на мае аповеды пра тое, як у дзяцінстве тата мяне караў увесь час за любую дробязь, біў па галаве, крычаў, ставіў у кут, адказаў: «Мяне тата таксама пару разоў ударыў, і нічога, я ж у парадку». А сяброўка, якая шмат чытае і глядзіць матэрыялы пра псіхічнае здароўе, якая таксама дзіцём перажыла хатні гвалт, неяк падзялілася. Я прачытала, што ў сярэднім людзі ачомваюцца ад траўматычнай падзеі за 3 месяцы. У выпадках як гэтай я губляю навык тлумачыць досвед словамі. У такія моманты я адчуваю прорву паміж сабой як беларускай, якая 18 гадоў пражыла ва ўмовах тэрору ў сям'і. Там, дзе людзі мусяць знаходзіць бяспеку і падтрымку. Ад таты, чалавека, які мусіць абараняць і дапамагаць выбудоўваць здаровыя межы. Якая 32 гады жыла ва ўмовах аўтарытарнага рэжыму, дзе за любы промах можна было атрымаць пакаранне, якая ўдзельнічала ў пратэстах, што жорстка разганяліся, якая трапіла ў турму, хоць і ўсяго на 9 сутак. А турма – гэта ўвогуле асобная катэгорыя траўмы. У сваёй дысертацыі я прыводжу розныя крыніцы, якія тлумачаць і падмацоўваюць фактамі і надзейнымі дадзенымі мой досвед. У навуковых тэкстах у прынцыпе такія патрабаванні. Падмацоўваць напісанае табой тым, што напісалі іншыя. Спачатку я абуралася, што мой асабісты досвед і ўсё, што я назірала, жывучы ў Беларусі, недастатковыя аргументы самі па сабе. Пасля мне спадабалася знаходзіць іншыя цікавыя тэксты, звязаныя з пытаннямі, якія я спрабую раскрыць. Напрыклад, у кнізе «Псіхалогія дыктатуры» прафесар Фатари Могаддам, які сам паходзіць з Ірана, піша: «Масы могуць выразна ўсведамляць несправядлівы характар палітычнай сістэмы, у якой яны жывуць, і нават знайсці ў сабе смеласць прадэманстраваць імкненне да рэформаў, але апынуцца задушанымі грубай сілай дыктатарскай улады. Тым, хто не зведаў гэтага задуша,
Цяжка нават уявіць маштабы ціску з боку дыктатур. Я дадаю некалькі сказаў да дысертацыі і далучаю зноску на прафесара, абавязкова пазначыўшы нумар старонкі з цытатай. Але гэтая інфармацыя хутчэй мусіць дапамагчы мне зразумець сваіх сяброў і сябровак, якія не могуць зразумець мяне. Чаму я такая траўмаваная? І чаму захрасла ў посттраўматычным разладзе? Я таксама неаднойчы задавала сабе гэтае пытанне. Я вельмі ўдзячная, што мне трапляюцца тэксты, якія сёе-тое тлумачаць. Напрыклад, Джудит Герман, псіхіатарка, якая не адно дзесяцігоддзе дапамагала жанчынам, што перажылі сексуалізаваны і хатні гвалт. Аўтарка кнігі «Траўма і вылечванне. Наступствы гвалту ад асабістага здзеку да палітычнага тэрору». Яна тлумачыць, што, па-першае, розныя людзі рэагуюць на адны і тыя ж траўматычныя падзеі па-рознаму. Па-другое, гэтая рэакцыя мае мала агульнага з асабістымі чалавечымі якасцямі. Па-трэцяе, чым большы маштаб траўмуючых падзей і чым даўжэй яны цягнуцца, тым мацнейшы ўрон ад іх. Акрамя таго, наступствы ад гвалту, перажытага ў блізкіх стасунках, складаней пераадолець, чым, напрыклад, няшчасныя выпадкі, якімі б сур'ёзнымі яны не былі. І нарэшце, на тое, як развіваецца посттраўматычны разлад ад маштабных гвалтоўных падзей, а наш 2020 падпадае пад гэтую катэгорыю, непасрэдна ўплывае гісторыя гвалту ў дзяцінстве. У іншай кнізе пра ўплыў хатняга гвалту на дзяцей пішуць, што сімптомы ПТСР у дзяцей, якія перажылі ці назіралі хатні гвалт, могуць праявіцца значна пазней. Герман дадае, што сімптомы, якія, здавалася, сціхлі, могуць абудзіцца, калі нешта моцнае нагадае пра першапачатковую траўму. Гвалт, які я назірала і пражыла ў 2020-м, стаў велізарным трыгерам. Я дагэтуль не жыву паўнавартасным жыццём, хоць амаль 4 гады знаходжуся ў бяспецы. Алана Гебрымарыям, актывістка і былая палізнаволеная, у нядаўнім інтэрв'ю «Люстэрку» распавяла пра псіхалагічныя наступствы калоніі для сябе. Яна кажа пра тое, што ПТСР акурат і раскрываецца тады, калі мы трапляем у бяспеку, і можа цягнуцца гадамі ды дзесяцігоддзямі. Яна вучыцца з ім жыць і не спрабуе вярнуць сябе мінулую, бо гэта наўпрост немагчыма. Для мяне адным з наступстваў зняволення, хоць і кароткага, стала тое, што пісьмо больш не даецца мне проста і не з'яўляецца лекавальным працэсам, хутчэй калупаннем ран, але я не даю сабе права спыніцца, пакуль не распавяду сваю нашу праўду. Герман піша, што успамінаць і распавядаць праўду пра жудасныя падзеі неабходна для таго, каб змог адбыцца працэс аднаўлення сацыяльнага парадку і асабістага вылечвання ахвяраў. Можа быць, калі я дапішу гэтую гісторыю, то змагу нарэшце проста глядзець на неба і бегаць па траве са шчаслівым сабакам. А можа, у наступным жыцці я нараджуся сабакам, які будзе бесклапотна ганяцца па полі, шукаць фазанаў і абнюхваць парсучыныя норы. А кім бы ты хацела быць у наступным жыцці? Твоя дачушка.